Вітольд Ашурак заўсёды стаяў на сваім і ўсім даказваў свой пункт гледжання. Яго прэсавалі ў поўным аб'ёме, ірвалі лісты, рэзалі рэчы, ламалі цыгарэты, абзывалі заходнім клоунам. Кожны дзень яго вадзілі на пакаранне. Перад апошнімі пасадкамі ў штрафны ізалятар ён казаў, што яго пасадзяць, бо ён жорстка паразмаўляў з начальнікам калоніі і настойваў на сваім. Адразу Вітольду далі 10 сутак шыза, потым яшчэ 10 сутак. А потым было 21 траўня. У той дзень прыехала хуткая дапамога і праз 2 гадзіны чорная газель са шторамі. Раней была такая рэч. Адно з улюбленых катаванняў бальшавікоў. Катаванне холадам. Гэта ўсё засталося і па сённяшні дзень. Усім тым, што было прыдумана ў тыя страшныя часы у рэжымных установах, карыстаюцца і сёння. У памяшканні камернага тыпу сядзяць не толькі палізняволеныя, а ўсе. На ПКТ ёсць 2 самыя халодныя камеры, і я быў у адной з іх. З надыходам халадоў я не мог ляжаць на падлозе, таму што вельмі цягнула з-пад дошак. Быў скразняк. Я сядзеў і хадзіў цэлымі днямі. Калі ўключылі адцяпленне, то я значную частку праводзіў, трымаючыся за гэтую батарэю. Я проста стаяў у камеры і 2 рукамі трымаўся за трубу. Часам клаў на яе галаву. У шыза холадна, а накрыцца хоць неяк няма магчымасці. Ад перахалоджання ў мяне ўвесь час пачыналіся крывацёкі. Пры гэтым дадатковую бялізну браць забаранялі, а мае ўласныя пракладкі выдавалі па адной, пад настрой. Вымыцца там немагчыма, вада ледзяная і няма нават ніякага кубка. У мяне кроў цячэ па нагах, а яны глядзяць і смяюцца. Я змушана была прасіць рабіць крываспыняльныя уколы. Для гэтага трэба было прасунуць ягадзіцы праз кармушку, бо зайсці да мяне яны не маглі. Трэба было абавязкова здзеквацца. І вось ты, скрываўлены, распрануты пад відэакамерамі, лезеш у гэта раздаткавае акно, каб не памерці ад крывастраты. Не трэба упадаць у адчай, рабіць сваю справу, і мы пераможам.